Божа, прыйдзі мне на дапамогу, Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Аллелюя. Вось гучыць магутны голас, цемру ночы разганяе. Сон падманлівы праходзіць, Езус Хрыстус з неба ззяе. Розум, зранены грахамі, абуджаецца здранцвелы. Зорка новая заззяла, каб направіць усе шкоды. Вось баранак нам пасланы, каб нас вызваліць ад грэху. Божа, змілуйся над намі, просім мы Цябе пакорна. Калі Хрыстус зноў заззяе, свет ахопіць страх вялікі. Хай за зло нас не карае, а ласкава абароніць. Хай Айцу хвала і пашана, Богу Сыну перамога, і Святому Духу слава, няхай будзе вечна. Амен. Прачніцеся, псалтыр і арфа, і я абуджу світанне. Змілуйся нада мною, Божа, змілуйся нада мною, бо на Цябе спадзяецца душа мая. Я схаваюся ў цені Тваіх крылаў, пакуль не прамінуць няшчасці. Я паклічу найвышэйшага Бога, Бога, які робіць для мяне дабро. Ён з нябёсаў пашле і ўратуе мяне, пасароміць тых, хто прыгнятае мяне. Спашле Бог сваю міласэрнасць і сваю праўду. Мая душа сярод львоў, я ляжу сярод тых, хто пажырае сыноў чалавечых. Іх зубы, як дзіды і стрэлы, а язык іхні, як востры меч. Будзь праслаўлены вышэй за нябёсы, Божа, понад усёй зямлёй Твая слава. На мае ногі паставілі сетку, прыгнялі душу маю. Выкапалі перада мною яму і самі зваліліся ў яе. Гатовае сэрца маё, Пане, гатовае сэрца маё, я буду спяваць і граць. Прачніся, душа мая, прачніся, псалтыр і арфа, і я абуджу світанне. Буду славіць Цябе між народамі, Пане, буду ўсхваляць Цябе сярод плямёнаў. Бо да нябёсаў узвышаецца міласэрнасць Твая, і вернасць Твая да аблокаў. Падыміся панад нябёсамі, Божа, панад усёй зямлёй Твая слава. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Прачніцеся, псалтыр і арфа, і я абуджу світанне. Народ мой, кажа Пан, насыціцца маімі дабротамі. Слухайце, народы, слова Пана, абвяшчайце на далёкіх астравах і кажыце: хто рассеяў Ізраэль, той збярэ яго і будзе берагчы яго, як пастух свой статак. Бо Пан адкупіў Якуба і ўратаваў з рукі мацнейшага за яго. І яны прыйдуць і будуць спяваць на вышынях Сіёна, і схіляцца да дабротаў Пана, да збожжа, віна і алею, да ягнят і валоў. І будзе жыццё іхняе, як арошаны сад, яны больш ніколі не будуць знемагаць. Тады дзяўчына будзе весяліцца ў танцы, і юнакі разам са старымі. Я змяню іх плач на радасць, суцешу іх і развесялю пасля смутку. Я напаю душу святароў тукам, і народ мой насыціцца маімі дабротамі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Народ мой, кажа Пан, насыціцца маімі дабротамі. Вялікі Пан і годны вялікай хвалы у горадзе Бога нашага. Вялікі Пан і годны вялікай хвалы у горадзе Бога нашага. Яго святая гара цудоўнае ўзвышша, радасць усёй зямлі. Гара Сіён — мяжа поўначы, горад вялікага Караля. Бог у яго палацах стаў вядомы як абаронца. Вось сабраліся каралі і прыйшлі разам. Як толькі ўбачылі, здзівіліся, збянтэжыліся і ўцяклі. Ахапіла іх там трымценне, як боль па радзіху. Усходнім ветрам ты разбіў караблі Тарсіса. Як мы чулі, так і ўбачылі у горадзе Пана магуццяў. У горадзе Бога нашага, Бог умацуе яго навекі. Разважаем, Божа, пра Тваю міласэрнасць пасярод святыні Тваёй. Як імя Тваё, Божа, так і хвала Твая аж да межаў зямлі. Правіца Твая напоўнена справядлівасцю. Няхай радуецца гара Сіён і цешацца дочкі Юды дзеля прысудаў Тваіх. Акружыце Сіён, абыдзіце яго, палічыце ягоныя вежы. Звярніце ўвагу на ягоныя муры, прыгледзьцеся да ягоных палацаў, каб распавесці іншым пакаленням. Бо гэта Бог наш, Бог на векі вечныя, Ён будзе весці нас аж да смерці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Вялікі Пан і годны вялікай хвалы у горадзе Бога нашага. З кнігі прарока Ісаі. Крапіце, нябёсы, з вышыняў, і хмары няхай пральюць справядлівасць. Няхай адкрыецца зямля і народзіць збаўленне, і разам узыдзе справядлівасць. Над табою, Ерузалем, узыдзе Пан. Над табою, Ерузалем, узыдзе Пан. І слава Яго будзе бачна ў табе, узыдзе Пан. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Над табою, Ерузалем, узыдзе Пан. Я чакаю Пана, майго Збаўцу, і спадзяюся на Яго цяпер, калі Ён блізка. Аллелюя. Благаслаўлёны Пан, Бог Ізраэля, бо наведаў і адкупіў народ свой. І ўзняў моц збаўлення для нас у доме Давіда, слугі свайго, як абвясціў спрадвеку вуснамі сваіх святых прарокаў, што збавіць нас ад ворагаў нашых і ад рук усіх, хто нас ненавідзіць, каб праявіць міласэрнасць да айцоў нашых і нагадаць пра святы запавет свой, прысягу, якую даў Абрагаму, айцу нашаму, дасць нам, каб, выбаўленыя з рук ворагаў, мы без страху служылі Яму, у святасці і справядлівасці перад Ім ва ўсе дні нашыя. А ты, дзіцятка, прарокам Найвышэйшага будзеш названа, бо пойдзеш прад абліччам Пана падрыхтаваць шляхі Яму, каб даць народу ягонаму пазнаць збаўленне праз адпушчэнне яго грахоў. Дзякуючы сардэчнай міласэрнасці нашага Бога, у якой наведаў нас усход з вышыні, каб асвятліць тых, хто сядзіць у цемры і ў цені смяротным, каб накіраваць ногі нашыя на шлях спакою. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Я чакаю Пана, майго Збаўцу, і спадзяюся на Яго цяпер, калі Ён блізка. Аллелюя. Хрыста, мудрасць і Божую моц, які жадае быць сярод людзей, мы з вераю просім. Пане, будзь разам з намі. Пане Езу Хрысце, які паклікаў нас да валадарства сваёй славы, учыні, каб, паступаючы годна, мы ва ўсім падабаліся Богу. Пане, будзь разам з намі. Ты стаіш сярод нас неспазнаны светам, пакажы людзям сваё аблічча. Пане, будзь разам з намі. Ты ведаеш нас больш, чым мы самі. Умацуй у нашых сэрцах давер і надзею на збаўленне. Пане, будзь разам з намі. Ты — крыніца святасці. Захавай нас святымі і беззаганнымі на дзень Твайго прыйсця. Пане, будзь разам з намі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Божа наш Ойча, аб'яві сваю магутнасць і падтрымлівай нас сваёю боскаю моцай. Няхай Твая міласэрная ласка захоўвае нас ад грахоў і прыспешыць нашае збаўленне. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Няхай Пан благаславіць нас, абароніць ад усялякага зла і давядзе да жыцця вечнага. Амен.